Добрай раніцы, мае шаноўныя. Так, там трэба толькі будзе ось так зрабіць, каб мяне не было чутно. Там нібы гук нармалёвы быў, усё добра, працягваем. Ну што, нагадаю, мы ў мінулы раз ледзь не загінулі. Літаральна я быў упэўнены, што на гэтым усё. Так, зараз халадно, адзінае, што халадно, але гэта нам не перашкода. Ведаеце чаму? Таму што мне трэба зараз спусціцца ўніз і дабегчы... Ой, не сюды. І дабегчы да хаціны, якая там унізе стаіць. Я тут ваду падбіраў. Так, я тут все забраў, тут засталіся вантробы. Гэтае высушанае ўсё. Няшмат у нас, слухайце, засталося. Што па вазе? 37 кілаграмаў. Нават вось гэтае ёсць. Толькі што мне трэба скінуць вось гэты брухт. Смецце якім. Я ўжо даўно не карыстаюся. Запалкі я забраў. Адзежа больш-менш добрая ў мяне, правда? Мне нічога не разбурылася, пакуль я там скакаў. Памятаеце, з'явілася. Памятаеце, сам сабой размаўляю. Ну, там, калі скакаў, вось боты ў мяне пашкоджаныя надта моцна. Так, з ежаю. З ежаю ўсё даволі кепска. Зараз мы гэтае выкарыстаем усё. Так, ці мне трэба, слухайце, мабыць, трэба вады. Не вады, а гарбаты зрабіць сабе. І вось на цёплую ўжо ісці, бо інакш я сабе... Так, тут у мяне ёсць паходні. Там вады мы можам сабе напарыць, каструля маецца. Вантробы ёсць, каб сабе адрамантаваць. Пальчаткі, напрыклад. Гэта добра, што мы гэтае можам разрабіць зараз. Вось, так, чакайце, дзе маё? Вось яно. Давайте зробім сабе гарбаткі. Каб нам было цёпленька, больш-менш. Усё роўна зараз раніца, там будзе срака. Абсалютная. Так, гатаваць цікаву ці гарбату. Все гэта мне трэба будзе. Гэта не аднаўляльна. І ўсё тут не аднаўляльнае. Шкада. Давай так. План даволі просты, нагадаю. Нам трэба адсюль бегчы. ВРБ, вітанкі шаноўны. Адсюль бяжым з гэтай лакацыі. Надта тут непрыязна ўсё. Я вельмі спадзяюся, што таго здароўя, якое у нас зараз маецца, яго хопіць, каб адсюль збегчы. План такі, каб дабегчы нам да разбуранай чыгункі. Там у нас ёсць база, там у нас ёсць магчымасць аднавіць сваё ПП абсолютно цалкам, аднавіць сваю адзежу, бо там і звері ёсць. Адзінае, што нам трэба будзе пазмагацца супраць ваўкоў, мядзведзяў і вось такая срань, я ж кажу. Выбару няма. Нам трэба бегчы нават падчас гэтага ветру. Толькі што кепска падчас гэтага ветру, што у нас там даволі доўгі шлях ідзе па шчэліне. Усё. Дастаткова.
І гэты вецер нам будзе акурат у твар свяціць, дзьмуць. Таму лёгка не будзе. Чым ніжэй тэмпература, тым горш. О, неяк сцішэла. Тым горш нам будзе праз тое, што мы згубім шмат хп. А гэтага нам нельга рабіць. Мінулы раз мы выжылі праз тое, што ў нас было ажно 3 шпрыцы. Вельмі моцна пашанцавала, вельмі моцна пашанцавала. Я такой пагульні ў сваім жыцці яшчэ ніколі не меў. Усё, тэмпература на 0. Давай. Хутчэй, хутчэй. Так. Сюди. Чекаем, мы тут луталися. Як это мы тут не луталися? Быць не може. Так, вибачаюся зараз хвилиночку. Льоха, вітанки. Так, добег. Усё добре. Усё добре, добег. Зараз ми тут поставимо собі воду. Каб у нас была, будем лягать спать. Витанышки. Так. Сюди воду. Ось так, 2 литрики. Користаемся повязкою. І ось гэтым добре. Капец, тут, бляха, у нас ще і печ ёсць. Нехай она тут стоїть. Так. Вуголь экономим, а ось палкою скористатися можна. Буде так. Де гэта, бляха, походня, якое у нас спалила? Як, хлопцы, справа ваша? Што цікавага адбываецца? Што ўчора рабілі цікавага? Бо мне падаецца, стрымаў было багата. Так, грэемся. Крыху аднаўляемся. Заўтра кепскі дзень, чаму? Што у тебе такое ўжо? Так, слухайте, ну... Тое, што яно там вые, ну гэта зусім непрыемна. Як тут клаўстрафобія гэтая расце, ўсё ж такі мы ў хаце. А тут іншай магчымасці няма дзе схавацца, нам трэба ісці да шчыліны. Ну, да той прамежкавай лакацыі, з якой мы сюды трапляем. Яшчэ нават не сярэдзіна дня. Так, а хочацца, каб было штосьці. Так, сюды. Мне б на 2 гадзіны легче спаць зараз. То было б добра. Так, гэта прыблізна 1,5 гадзіны мне трэба, каб яно гарэла. Так, кедравы. Давай так. Походней наробім. Так, усё, 1,5. 35 толькі да расплаўлення. Ну, рызыкну. Ось так пакіну. 1,16.
Хай так будзе. Так. І спаць 2 гадзіны. Гэта каб... Бля. Туман пачаўся. Каб цябе, курва. Всё, питная вода узялі. Фальшфейер забяру. Три літрики, може, я донесу, слухайте. Як там, до речі, ветер? Нас ебут, бля. Слухайте, як жа ж у гэтай гульні зараз? Ось я не памятаю, колькі я тут бадзяўся по гэтай лакацыі. Вядома, што я не бадзяўся з гэтым. А што за пячора тут? Там пячора ці не пячора? Што гэта ўвогуле? Вось цёмнае, бачыце? Давай опять бежим. И оно подается тут. Это не некий балкон, ці что там. Як туди потрапить? Так, ну не так сюда потрапить. Это 100%. Вертаемся. Та зараз уже сховаемся у хату. Я с таким надворьем, бляха, никуда не дойду. Хотя брышу позбирать ще. Каб гарбата была. Можна пойти саграцца зараз у хату, але... Ежа, што зрабіць з ежаю? Трэба неяк будзе вылезці потым упаляваць аленя гэтага. Бо нам тут трэба трымацца, слухайце, гэты туман ёсць звычайна аж да канца дня. А у нас ежы няма. Так. У Максима танки на стрыме. Нельга яшчэ так дзень-100 паміраць. Не, нельга яшчэ так, ведаеш, колькі паміраць? Насколькі там было? 180 дзён, правда, мы глядзелі? 174. Ну, до 1000 паліши. 826 дзён нам трэба пратрымацца. Так, гэта толькі сякеры. Гэта я не буду сякеры лупендзіць. Так. Хаця з іншага боку, вось каб. Ну што, ісці на паляванне трэба. 39. Так, што можна скінуць, пакуль мы там будзем паляваць? Добра. Ісці ў туман. З надзеяй на тое, што, бляха, сустрэнеш гэтага аленя. І не ён цябе першым убачыць, і ты яго. Так, папер бівітанкі. Патата, як справы?
Холера, бляха. Чого не бачно? Ніяких оленів. Треба було. Він недзе тут. Ось бачу роги. Так, галоўнае зараз забіць, потым можна павярнуцца да яго залутаць. Did I say I hate being cold? Because I really do. Прабач малым. Гэта было неабходна. Так, усё запомніў. Тут напрамую. Яшчэ адзін ёсць. Так, сюды. Ну, карацей, троху правее ад гэтага ўваходу. Так званую пячору. Так, сонейка свеціць, мяккосці справа, ачмурэнна. Ну, тое, што яно... Ачмурэнна ў сэнсе краявідаў, у сэнсе таго, што настрой добры, сонечны. Пытанняў няма. Ціртхі, вітаначкі, вітаначкі. Так, выжываем на медальку? Ну так, на значок у стиме. На значкі. Бляха, улыбешнік праміж вачэй. Але ты Робін Бет? Ёсць такое, так. Та яшчэ поскуть. Так, ну што, хадзем, зараз будзем лупіць па 2 кіля. Трэба было, дарэчы, дровы скінуць. Ну, моцна трымаецца гэты туман, слухайце, на гэтай лакацыі. Я вось не памятаю, колькі мы гулялі тут тыдзень, падаецца, так, гульнявы? Давай. І ніводнага разу, калі быў туман, ён не быў кароткім. Тыпу, як бывае гэта на аэрадроме, там, гадзіну 3, мабыць. Адзінае, што кепска вось у гэтай справе, кожны раз, калі мы вяртаемся да гэтай хаціны ў кішэнях маючы мяса, мы прывабліваем ваўка, які знаходзіцца там. Дастаткова недалёка адсюль, дарэчы. Так, добра. Прынеслі. Так, каля коміну будзем распальваць і тут, мабыць, тут. Степ, дзе мы? Так. Так, ну, мы сабе ежу забяспечым. То бок пратрымаемся яшчэ тут, вядома. Come on, little fire. Eat anything right now. Так, дадаем паліва. Мяркую, што недзе вось так, пакуль што. Давай пакуль што вось так. Прыйдзецца з'есці, пакуль мы дачакаемся нашае мяса. Так, бяссонне пачалося, заебца. Проста. Што можа быць лепш, калі мы толькі што пазбавіліся і бяссоння, і... Трэба было сагрэцца, я нешта не падумаў пра гэта зусім. Пачакаць хаця б крыху. Давай бяжым. Яшчэ 2 кіля.
Ой, бляха, гэты вецер проста. А як, дарэчы, вось гэта магчыма ў гэтай гульні, каб быў вецер і адначасова такі туман? Ужо гэтыя распрацоўшчыкі такое навыдумлялі. Jesus, it's cold. І не кажы, малая, просто піздануцца. То есть там, я спадзяюся, вы чулі, што нешта хрумцела злева. Справа, выбачаюся, справа. Я вельмі спадзяюся, што гэта не драпежнік усё ж такі. Як, мы тут 14 хвілінак, добра. Давай пачакаем. Оба-на. Сорок 9 хвілінок. Добре, добре, добре. Трэба паглядзець. Так, сытая як ніколі. Ну не скажы. Мы былі сыцее. Яшчэ трэба будзе выбіраць, каб сабраць сабе гэтыя дровы. Тут добра, што ў лесе хоць штосьці можна знайсці. Так, добра, злева гэта алень. Значыцца, гэта яна хадзіла тут побач з намі. Starting to feel numb. Так. Адразу тлушч сюды. Так, ну, мабыць, давайте так пакуль што. 15 хвілінак. Мне хочется губляць час, але ж тэмпература не хапае. Так, добра. Колькі там ще было? 8 кілограм, 5 кілограм засталося на нашем олені. Пять. Так. Не, давай все ж таки по 2 килограмма таскать, бо інакш мы змерзнем. Ну и вось он, конец дня уже, бачите, дзе Соніка? Я ж кажу, что ён до конца дня будзе гэты туман. Он просто жыцця не дасць. І херово то, што мы тут замкнёныя ў гэтай хаце. Здоку праз клаустрафобію мы можам сабе тут нармалёва так пашкодзіць. Так, а дзе тлушч? Так, ходим. Колькі нам ще так придется 2 разы, падаецца.
Добре, што хоць тут бяспечна. Надта моцна ніхто не турбуе. Давай, 3, добра. Цяпер з табой. Апошні раз мы сюды прыбеглі. Можна, вядома, яшчэ скуру садраць з кішкаю. Але ж як гэтае, як будзе патрэба ў гэтым. Здаецца, пакуль што няма такой патрэбы, але тым не менш. Трэба мець на ўвазе, што можа быць пакласці тут на сушку гэтую скуру. Просто каб была. I can't feel my hands. Так, усё. 16. Так, 33. Ага. І, па сутнасці, нам трэба бегчы за дровамі. Так, нібы паляпшала. Тумана ўжо няма. Ну, тыпу, ідзі, давай, кажа, гульня, выходзь са свайго сховішча. Вось табе даю надвор'е. Дровы, дровы, дровы. Трус. Один, другі. О, сцішэла, дзякуй Богу. Так, а дзе ж гэтая пячора, слухайце? А, бачыце, гэта яно наверсе. Вельмі высока, гэта то бок трэба выходзіць з той пячоры, мабыць, наверсе і ісці ў левы бок, і тады мы тут апынімся. Дарэчы, вось ад гульні неблагая прапанова, каб ісці ў ноч, але я не пайду. Праз тое, што здароўя зусім мала. Трэба спяшацца, бо зараз будзе зноўку пераахалоджанне. I can't feel my feet. Так, што мы маем? Я спадзяюся, не спазніўся. 3 хвіліны. Ух! Так, што мы тут маем, дарэчы? 8 хвілін тут. Гэта яшчэ 40 хвілін. Мы ўсё прыгатуем. Вада, што па вадзе? 2 літрыкі. Ну, яшчэ мы паставім 1,5 літрыкі, правда? У нас тут колькі? 2,12. Добра, нам хопіць ужо. Все вельмі добра. Давай сюды, так. Тут сюды, тут сюды. Вось так. Мабыць. Давай 2, чаму не? Тым больш, што гадзіна. Шыкоўна. Так. Скідаем мяса, якое маем зараз тут. Каляганка. Нібы снег пайшоў, правда? Было такое адчуванне. Тлушч. Мабыць, тлушч. Я пакіну недзе каля варштата. Можа, калісьці мы сюды з патэльню прыйдзем. Капец, пачынаецца цынга.
Пры гэтым гарбату ж пілі нядаўна. Ну, давай вось тут зберем крыху драў. Я вось толькі спадзяюся на адное, каб нам у другі раз, калі мы сюды павернемся, каб нам хапіла таго, што мы сабе адновім, а менавіта усю адзежу, каб будзе на сотку, амаль што. Ну, як мінімум, так, падняць, каб нам было цёпла. Пры гэтым пры ўсім запас ежы трэба з сабой цягнуць. Так, як мы тут? 21 хвілінка. Ну, пакуль што няблага. Папі вадзіцы. Ну і зараз мы сабе, дарэчы, пальчаткі будзем рамантаваць нашы. Так, кавалак гэты з'яму апошні. Там штосьці засталося. 102 калорыі. Гэта несур'ёзна, так. 42 і 20. Добра. Ось так, ось. А тут давай поставим ще паўлітрыкі. О! Шикоўна. Так, пальчаткі. Дзень, ремонт, 25 хвілінак. Шикоўна. Давай. Усё. Стан новых. 100%. Вельмі падабаецца. Так, это мы забираем. І гэтае таксама забіраем. Усё. Мне падаецца ўсё вельмі добра. Так, гэта яно згасла. Ай, халера цябе бяры. Так. Трэба зараз знайсці на падлозе недзе на маі рэчы. Гэта бутэлька вады, гэта стол. Трэба знайсці дзверы. А мо лепей так. Штосьці я гэтае па-старамоднаму праблему вырашаю. Так, вось. Так, і вось тут у нас усё. Так, выбачаюся. Так, выбачаюся, мне трэба будзе ўзяць невелічачкі перапыначак. О, усё, знайшоў, што хацеў. Зараз мы сабе тут падсветім. Фальшфейры гэтыя. Так, як мы тут себе пачуваем? Добра, сытыя, довольныя. Нічога не прапусціў. Там скрыня, тут нічога. Ось тут ложек. Так, п'ем, лягаем спать. ХП адновіцца у нас. Што у нас по клаўстрафобіі? Слухайце, ну да раніцы мы павінны добра выспацца, а ўжо далей я не ведаю, як там будзе. Добра, ХП аднавілі. Так,
О, видатно. І ще у нас скільки зосталося тут до ранку, ну ще багато, слухайте, часу. Впевнений, що воно не дасть нам то 2 години поспати. Нам треба буде ще вскипнути час. Так, так. І ось і он ранок, правда? Ще не ранок. Мне не падабаецца гэтыя гукі звонку. Гэта ўсё напружвае. Ну давай, давай. Усё, посвятлело. Тое, што вецер, то гэта, я спадзяюся, усім чутно. Так, 2:18, трэба будзе літр вады з сабой яшчэ ўзяць. Як мы тут? Ой, бля, минус 18, но... Ну, с таким надвор'ем-то можно ісці, подається. Давай-ка мы только горбатку себе возьмем. Так. Распалим походню. И пойдем. По сутности, с таким надвор'ем-то можно ісці. Не самое лепшее, не самое приязное, але магчыма. Так. Молочко. Ось так. Зараз я скину ще тут кабелі. Угу. Ось так, горбатки бахнули. Температурку подняли. Стоп. А чому нельга взять? Потому что 8 хвилин. Пойдем. Мясо мы тут покидаем, бля. Да ты шо? Штосьці мне не падабаецца гэтае. Як яно моцна пачало дзьмуць. Ой, жудасная локація, бляха. Я кажу, тут мне падаецца будзе тое самае, што было на Ціхарэчцы, калі мы першы раз зайшлі, немагчыма было выжываць. Просто страцілі ўсё, што было. Я, падаецца, нават там выкарыстаў адзін шпрыц, калі былі, але ж у другі заход проста ідэальныя ўмовы. І тут штосьці падобнае. Ідзеш, паўзеш, бляха, ледзь выжываеш. І падаецца, ух ты, бляха, 4 бярозкі, ты ёлы-палы, усё гэта мне трэба. Я бачу, тут трос ёсць. Все. Тык-дык, понесліся. А як гэта, слухайце, пры такім ветры нас яшчэ не прымусілі загасіць паходня наша. Толькі я гэтае сказаў і на табе. Гэта не пытанне, кажа гульня.
is making my head feel thick. Щось мені подається, я не туди заблукав. Ми недзе тут, подається, спускалися. Так, ну все, уже губляем ХП. I've never felt so cold in my life. Бежим. Вельмі спадзяюся на тое, што ў гэтай шчыліне будзе цяплей. І вецер сціх. Не сціх. Выбачаюся. Холера. Може запаліць паходню? Колькі яна мне дае? Мінус 24, но не надта моцна мне паходня дапаможа. Так, а зараз 17, слухайте. Так, сыходзім. Як у нас тут цяплей, не цяплей? О, мінус 29. I'm not sure I can carry much more. Там нейкае дрэва было. «21». Не, што зусім люта. Вядома, яшчэ калі мы адрамантуем абсалютна ўсю адзежу, каб была вопратка вось гэтая на сотку, то адпаведна у нас і будзе бонус цяпла лепшы, а не 21, як зараз. Ну, колькі там будзе? Можа 17, можа 19, хто його ведае. Халера, я такі аптымістычны сюды ішоў, каб вы толькі ведалі. Я думаў, зараз хобас, на скоку. Мы гэты Lost Horizon сабе у залік плясе, і ўсё. Што тут было за складанасць, скажы ты мне? Зайсці на 3 кропкі. Дачакацца паўночнага ззяння, каб на абсерваторыі ўзяць гэты бункер, потым яшчэ зайсці туды на гэту метэастанцыю, і там апошні я ўжо не памятаю, але таксама яно было не складанае. То бок па механіках гэтых гульнявых нічога не трэба было вымысліваць, і праз галаву куляцца не трэба было. Але праз гэтае надвор'е проста жудаснае. Усё гэта пераўтварылася на нейкі хорар. Як яшчэ гэтае назваць я не ведаю. Так.
пришпільна тут, слухайте. Я б тут у реальному житті походив би, аж поцарував би. А одиное, каб толькі было цяплей. Хе-хе. Так, ми знову повернулися до 1/3 хп. Треба хутчэй ховатися у тепло. Як увогуле ми почуваємося? Мінус 20. Ой, ну тільки не кажи, що тут треба. Ай-яй-яй. Сползать по тросі. А на кукишках ми ніяк. Блін. На кукишках ніяк. Так, гляди. Вядомо, што гэта ўсё. Піше 2.27, правда? Приблизно 15 будзе, не? Ще одною. Помилився на одну. Паузі. Так, я бачу, у нас тут так само хабар лежить, чекає на нас. Що ми тут покинули? І походні, і книги. Каменчики, вугельчики. Так, оленяшку не чапаем. Як мы тут? 27. Так, давай худшая девчина. Можна було б, до речі, застатися, одогреться криху. Ну, але вже хочеться так до ніякого надійного тепла, каб не вогнище тебе рятувало з вугільщиками, якого зосталося 2 кавалки тільки. А тепло, стін. Кольки трусов. Брысь, малеча. Орпики, так. Я вас чую. Так, тут на этой локації ж драпежнікого нема, правда ж? Треба мені тільки добігти до будинка того. Так, озеро малое. Ось я бачу вже гэта леп, яка йде на... на нашу эту станцію чыгуночную. Давай. Уже чверть, не болей. Я про ХП, коли что. Ось оно тепло. Ось оно. І мінус 19. Да, холера, чому так? Можна видихати. Так, ось гэта сюди. Дрова. Давай дрова скидаю всім. А з іншого боку, видається, що мені треба буде
зараз сагрэцца, бо на гэтай лакацыі, наколькі я памятаю, ёсць пячора. Помін. Узяць вугельчык. Адсюль замалявацца ўвогуле можна ці не? Ну так, нармалёва, замалёва яшчэ. З будыначком. Сярэдзіна дня. Так, наколькі я памятаю, у нас быў тут ці вось тут запас ежы. Так, ён ёсць. Тут аленіна прыгатаваная. І гэтая прыгатаваная. А розніца якая? Гэты кавалачак мы апошні з'ядалі, добра. Вось у тым баку недзе была пячора. То бок мы гэтак і зробім. Мы зараз пойдзем у пячору, таму што у нас клаўстрафобія. Нам трэба толькі пазбавіцца гэтай рызыкі перахалоджання. Так, одну хвилинку. I'm not sure I can carry much more. Так, добра. То бок вось, гэта асноўна у нас зараз, каб яго пазбавіцца. Ну, а ўжо ў пячоры, калі што мы там сабе знойдзем. Паратунак. Адзінае, што вось трэба ўзяць будзе дровы. Марна скінуў, але тым не менш. Колькі у нас зараз? 28. Вось тое, што скінуў, тое забраў. Добра. Так. Чакаем пакуль. Грэемся, падымаем. Што па вадзе? 2,32. Так, давай сюды. І, мабыць, 2 кавалачкі з сабой возьму. Каб знайсці тую пячору. Так, як мы пачуваемся? 18. А гэтую шаленіну, дарэчы, мы неслі з разбуранай чыгункі, правда ж? Памятаю, што калісьці да абнаўленняў тут былі аленішчы, бадзяліся. Можна было 2 упаляваць, калі я не памыляюся. Так, добра, у любым выпадку нам трэба трымацца вось той скалы. Каб гэтую пячору не прапусціць. Тут рагоз. Ох, божах, ну я ўжо здзівіўся, што гэта, мабыць, як яго... Ой, бярозавая кара. Бо на гэтай лакацыі ніколі не было. Так, мы зноўку мерзнем. А мы тут былі, мы тут праходзілі ўжо. Так, старую паходню таксама возьмем.
Тут нема нічого. I can barely walk with this much gear. І тут нема. Невже вона там, під тою скалою? Ой, так, кольори ясно, чекай. Я боком помилився, так? Подумав, що я з гэтага боку, а я з іншого боку. Вітаночки, олдскул. Як твоя справа з екзаменами? Вже виніки есть? Он треба було, до речі, скинути. Хоча за все не вилітаю з гэтага цягніка. Та файно чуть. Та добре. Так, ось там я бачу ніяка можливість. Холера, вже і ХП амаль що нема. И это то, что мне треба. Клен, березка и наша печора. Давай, давай, давай. Переставляй свои копыты. Так, а что так темно-то, ёп ты росоте. О, тепло. Давай мы его ось так зробим. Во. Ні холери не бачно. От з ліхтаром запаленим. Нічого не бачу. Що за ёб красоте? Як гэта працуе? Чакайце, я, мабуть, акенце сабе завешу. Так, протягиваем. Что тут? А, вот, боже, ах, это стена. Так, на подлозі нічого. По боках нічого. Где тут холодная зона начинается? О, риша нейкая. З шипшиною. Тут ще тепло. Ось тут холодно. А ось тут тепло, добре. Гасим. Так. Берем походню.
ставім. Зараз будзем парыць сабе гарбатку, каб у нас была магчымасць аднавіць сабе вітамін С, ваду, Perfect. ну і гэтак далей. Давай спачатку ваду. Не тое. Вось гэтак. Ага. Зараз перапрацуем усе наши гэтыя паходні, якія былі сапсаваны. А што добрага, дарэчы, Old School? Ты ўжо ўсе здаў экзамены ці не? Тебе, атрымліваецца, сесія скончылася? О, вы бачыце, дарэчы, заўважылі? У мяне ўсе негатыўныя эфекты нарэшце зніклі. Ну, паглядзім. Ага. Бяссонне толькі засталося. Перапрацоўка. У асноўным тэрміне ўсё. Віншую. Гэта добра. З іх 3 не залічыў. То бок у цябе адзінка. 1 з 3 трэба залічваць. Так, давай-ка мы будем гатаваць ужо. Ось тут рэйшу усялякую. Так, выжили і добре. Каб застаться, ну слухай. Ты так на тоненькага неяк у цябе, шчыра кажучы. Так, усё гэтае мы зрабілі. Колькі у нас, дарэчы, можна зрабіць рэйшы? Ух. 5 кубкаў. Таму што там... Ты надта крытыкуеш сябе, ведаеш гэта? Я ў гэтым упэўнены. Усялякая вучоба проста патрабуе часу. О, максімальная цеплааддача. Колькі дае ён, дарэчы, трэба пачакаць крыху. Колькі на палках можа кампенсавацца 15 градусаў? Зразумела. — 5 хвілінак. Так, ну добра, гэта павінна хутка... А, праз 7 гадзін яна толькі знікне. Ну, шкада. Ну, дзякуй Богу, што яна знікне, бо тут немагчыма, каб яна зноўку з'явілася. У гэтых умовах мы тут сабе добра пачуваем. Зараз адзінае, што ў нас мяса ёсць. Адзін кавалак гэтага мяса быў абсалютна бескарысны, а я ўзяў яго. А чаму ён там апынуўся ў агульнай купе? Каб яго трасца. Колькі у нас, дарэчы, гэтых вось? Чаму не піша колькасць? Давай рэйшу. Паколькі у нас шыпшыны мала, то давай рэйшу. Так, вось тут трэба глядзець. 3. І рэйша, дарэчы, была апошняя. Так, гэта нам трэба, бо у нас вось гэтая болеспаталяльная толькі на 1 раз засталося, яшчэ кубак на 1 раз.
А нам трэба будзе, калі што, калі раптам нагу падвернем, ці там штось падобнае. Усё гэта мусіць быць гатовае. Вецер, тыпу на завіруху. Нічога, мы тут перажывем яе, перачакаем. А раптам, калі што, будзем вяртацца проста ў гэтую чыгуначны вакзал, ці як ён там завецца. Апошні кубачак, праўда ж? Усё, готово. Так, давай воду. Так. Добра, мы уцеклі з той лакацыі, то бок першы крок мы на сёння зрабілі. Зараз нам трэба дайсці будзе да разбуранай чыгункі. Нам будзе трэба яшчэ усё гэта паскідаць, так, матэрыялы, каб яны пасохлі. Так, потым што? Нам больш вады тут не трэба ж, праўда? Нічога ў тым ВНУ не забываў. Ой, што ты маеш на ўвазе? Old School. Так, беларускае мадэльнае агенцтва Тамара фігуруе ў файлах Эпштейна. Злітыя перапіскі, як Эпштейну іх замаўляў мадэляў. А, ну... Цікава, беларусы і там нават адзначыліся. Эпштейн гэта стрыжак 13-го году. Не, ну слухай, я так агулам толькі па вярхах паглядзеў тое, што там ужо пазнаходзілі людзі, але гэта кейс, ну проста шыкоўны. Вельмі цікавы. З гэтым Эпштейнам. Дарэчы, на Ютубе 13 гледачоў, бацюх, на дзяку велічэзны. Спадзяюся, усе там праляпілі падабаечку. А хто не падпісаны, падпісаўся. Так, крацей, план які? Слухайце, а які план? Ну, такое надвор'е можам жа ж пайсці, праўда ж? Як мы тут пачуваемся? 14. Можам бахнуць, хаця з іншага боку. Ісці ўвечары на разбураную чыгунку, каб што. Я лепш пераначую тут. І зранку мы пойдзем туды. Мне падаецца, так будзе спакайней. Тым больше ХП у нас будзе адноўленае. Так, 39, 53. Давай так, 13. Ще можна паўлітра зараджаць. 20 хвілін. Ну то давай будем гатаваць рэйшу. Наколькі я памятаю, у нас там каля базы ўсё ёсць. Болей нават таго у нас ёсць не толькі мяса, але магчымасць зрабіць куфар. Усё, паднеслі. Вось так нават давай. Шыкоўна. І пакінем тут крыху вады. Усё. Добра, 28, хутка ён згасне. Таму давай так. Паўгадзінкі. Потым паглядзім тэмпературу. Віктор, чэсць, чэсць. Так, усё. Тут цёпла, 14, гэта згашанае. Чакай, калі адысці ў канец пячэры, ці там цяплей ці не? Не, тое самае, тэмпература, добра, значыцца мы аптымальнае месца сабе абралі, не забыцца толькі вось на гэтыя дровы з сабой узяць туды на базу, бо нам трэба шмат чаго аднаўляць. Круты дзядзька забілі. Old School тебе падабаецца такі, як Эпштейн? Так, вывіз показаў. Давай, тут 2 сюды. Так, ну вось яна ўжо ноч, так бы мы просто гэты час
прабадзяліся па калідорах чыгуначных. Па сутнасці што? Дык ён сапраўды круты. Дык а чаму круты? Ну глядзі, у яго ж па сутнасці што было апроч сувязяў. Усе не ведаюць, скуль ён узяўся і на чым збудаваў свае грошы. Ён куды толькі свой нос не саваў. Ён мусіў, бо гэта ягоны бізнес быў, олдскул. Ну, уяві сабе, што ты суценёр, што табе трэба што? Табе трэба прамоўціць дзяўчын, правильно? І куды? Да паўсюль, дзе ёсць мужчына. А каб гэта зрабіць найбольш эфектыўна, ты ідзеш да гэтых мільянераў, бо іх грашэй заўсёды паўно. Гэта не педафілія, гэта бізнес з ягонага пункту гледжання. Тое, што там малыя засвяціліся, гэта праз тое, што быў спрос на іх. Быў попыт. Фінансіст. Але ты памыляешся, бо ёсць закон, які трэба абавязкова соблюдаць, правда ж? Ты ж не можаш чхаць на ўсе нормы грамадства. Што ў нас тут ёсць? У нас жа кніжка была, памятаеце? Кніжка 8. Давай. Пакуль светла, то мы можам сабе пачытаць. Шкада толькі што... О... Ты ля, слухайце, а як яна ўначы чытаю? 14 усё яшчэ. Вельмі цікава. Закон тупы? Не, олдскул, неправда, я з тобой не згодны. Ну ты зноўку перагінаеш, вось гэта твоя уласцівасць, дзе ты перагінаць любіш, вось яна зноўку тут. Закон не тупы, закон складаецца са згоды сацыяльнай. О, завіруха. Як мы пачуваемся падчас завірухі? 12, но пакуль што яна зніжаецца, бачыце, 17. Так. Ну давай так. Чаму нельга спаць з ёй за грошы? Так. Вось тое, што ў нас завіруха зранку, вядома, гэта непрыемна. Гэта нядобра. Што мы зробім? Чакайце, каб у нас не было вялікай рызыкі, нам бы дачакацца... А можна не чакаць, можна падчас завірухі-то выйсці адсюль, пайсці да будынка, бо там ёсць ежа, ёсць вада, там пачакаць. Толькі навошта? Чаму нельга малым прымаць такія рашэнні? Таму што яны малыя. Олдскул. Закон мусіць абараняць тых, хто нават гэтага не разумее. Калі ты даросла, а даросла ў нас лічыцца 18 год, у нас. Можа недзе там і 16, можа 14, але гэта са згоды толькі і грамадства можна зрабіць. Толькі тады можаш вырашаць сам, а інакш цябе будуць бараніць нават без тваёй згоды на гэтае. Так. Давай пачакаем гадзінку. Не то я раблю, дурень. Вось так трэба. Гэта ўсё камуністаў. А якім чынам камуністы паўплывалі на іншыя краіны, дзе гэта таксама норма.
Слухай, ужо паўдні. Завіруха дзьмове, ну як так? Ось зроблю наступним чином. У нас там шмат. Ось так было. Гэта бяром з сабой, каб яно сохло у нас под боком постоянно. То ходим падчас завірухи. Лічу, што мы ўсё роўна дойдзем. Так, вось яна чыгуначка наша. Уздоўж яе пойдзем да нашай хаціны, якая тут нам забяспечыць крыху ежы. І выдаткуе нам час на тое, каб ачуняць крыху і перайсці на разбураную чыгунку. Ну то пабеглі. Друн-дун-дун. Ось яна наша будынка, будыначак наш. І хаваемся ў цяпло. Хаба. Сраку схавалі. А адразу два кавалкі закінулі. 2 кілаграма мяса. 2 кілаграма мяса, уявіць сабе. Всё, цёпла. Будем чакаць, пакуль завіруха скончыцца. Так, таму што мы жывем у свеце, дзе камунізм перамог. Не. Я не згодны з тобою. Дзяржаўныя страхоўкі, іншае усялякае такое. Льготныя крэдыты. Усё роўна, нават калі крэдыты льготныя, яны забяспечаныя грашыма дзяржавы, то бок з твоіх падаткаў. А што ў нас тут? Здымкі. Слухай, гульня, ну ты гэтая. Можаш нам даць дайсці спакойна да разбуранай чыгункі? Гульня кажа, ідзі ў пекло. Што ты ад мяне хочаш? Усё. Так, 3:30, крыху ветру. То бок ты працуеш, плаціш шмат падаткаў, і з гэтага цябе дзяржава выдае добра і паслугі, чым не камунізм. Таму што гэта проста больш складаныя адносіны фінансавыя. Камуніст тут ні пры чым, камуніст жа ж быў пра іншае, што ад кожнага по магчымасцях, то бок. Так, усё. Можа гарбатку улупіць трэба было. Чакай, што у нас тут? 18. Давай. Чакай, на небе што? О, то можна вось так.
Так, паслуга. Адзін насамрэч усе атрымалі добра. Come on, little fire. І паслугі. Ну, гэта ж людзі рабілі добра, па-першае, і паслугі таксама О, людзі я. рабілі добра. That's a good one. Ось так, крышу возьмем. Тэмпература пайшла ўніз. Бахнули гарбаткі. Узялі паходню, запалілі. Людзі паміж сабою так дамовіліся і так зрабілі. І гэта зрабілася па ўсім свеце. То бок няхай сабе ідэя камунізму хтосьці не прымае на 100%, каб усе жылі добра. Так? Каб кожнаму хапала, бо гэта галоўная ідэя. Каб кожнаму хапала. Хапала як актыўнасці ў жыцці, з кожнага па магчымасці, так і хапала матэрыяльных нейкіх каштоўнасцяў, аб чым сведчыць кожнаму па патрэбе. І гэта людзі паміж сабой дамаўляюцца. Тут, зноўку ж законы прыймаюцца то людзьмі. Пры гэтым пры ўсім эліты пастаянна спрабуюць гэтыя законы павернуць на сваю карысць. Дыхатамія. Ніхто не дамаўляўся. Дамаўляліся, няправда. Які сэнс быў, напрыклад, возьмі прыклад Нарвегіі, які сэнс быў у нацыянальным фондзе выкарыстоўваць яго на ўсіх, калі б эліты маглі сабе проста забраць усе гэтыя энергетычныя каштоўнасці. Які быў у гэтым сэнс, апроч таго, што было жаданне, каб было ўсім добра, каб кожнаму хапіла. ВРВ, дарэчы, стрыжак паўнагадовым дземкаў дык-пік па п'яні кідаў. Табе трэба з ВРВ зарубіцца на гэтую тэму, мне падаецца, вы знойдзеце агульную мову на гэтым пляцы. Не блытаць шелест трамваны. ВРВ, што за жарты? Дзе трамвай, дзе чалавек? Як там, з цябе злезлі ўжо, не? Усё добра? Попусціла? Так, я ж не выкладаў, праўда, усю гэтыя дрэўцы, якія з сабою цягнуў. То бок яны ў мяне ў кішэнькі. Дай пракантраляваць толькі трэба. 4, так, усё на месцы. Цягнемся. Праз 20 хвілін ужо зазвон, куды там, зразумела. Вось, а я, слухай, штось так стаміўся ўжо праз гэтага вядзьмара, пераноса гэта і гэтак далей, крацей. Трэба будзе неяк падумаць пра адпачыначак невялічкі. Бо выходныя гэты вытрачаць на вядзьмара, вядома, я ўжо не буду, калі скончу гэты перанос. Вось, але ўжо на наступныя, так скажам, калі будзе апублікаваны гэты мод і пачнем стрыміць вядзьмара апроч іншых гульняў. Вось, дык трэба будзе ўсё роўна падумаць пра тое, каб не займацца ютубам і перакладамі. Нядоўга, але хаця б нейкіх там дзён 3. Нешта такое, пакуль у галаву прылятае. Бо гэтая механічная праца, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-A. Ой, ужо на колькі, мабыць, тыдзень. Вось так вот тыркаюсь. Перспектыўныя інвестары зноў накаталі тэлегу, што яны інвеставалі бабкі ў стейблкоін. А ў іх не атрымалася 500% на прыбытку атрымаць. Ну, ёсць такое. Так, а колькі ў нас вось пад уздзеяннем? Слухайце, мінус 12. Сышло 12 градусаў. І гэта дзякуючы паходні і гарбаце. Гэта шыкоўна. Гэта амаль што як распаліць вогнішча з палак.
Ось гэта 15, што яно дае, а тут 12. Not sure I can carry Літаральна much. розніца 3 градусы всего. Капец, ВРВ, у мяне на Ютубе сядзіць 18 гледачоў. Вітанкі мае шаноўныя. Дзякую вам велічэзна за прагляд. Яшчэ крыху, мне падаецца, мы так да рэкорду дойдзем. Памятаю, што было 21 калісьці. Заскаквалі. Людзі, я спадзяюся, што... І 5... Ну, на Твічы 5 гэта такое, ведаеш, гэта тыпу як Лёха, як ты, якія могуць паставіць, яно там на фоне ідзе. Вось, часам, дзе паразмаўляеце, і той велічэзны дзякую, а ўсе астатнія гэта так, паслухаць. Ціртхі, памятаеш, ось, на мінулым стрымы пісала, што яна дзесьці там шла за півам. За Аліварыя там і гэтак далей. Так, добра. У калідорах гэтых няблага, слухайце, там каля мінус 1 ці 0. Яна паказвае стрэлка ўніз, але скаля медленно паўзе. Твіч для лудаманаў. Так. Там палова беларускіх ключоў у слухачоў пераўтворацца. Чакай. А чаму у сэнсе, што ты маеш на ўвазе? Палова у беларускіх слухачоў пераўтворацца. Карацей, хто, мабыць, не ведае, нам нармалёва так на мінулым стрымы развалілі сраку, ледзь выжылі, проста на такога танюсенькага выжылі. Што я літаральна ўжо на вянок складаў дзяўчыне нашай. І проста нейкім цудам негатыўны гэты дэбаф ён знік, і можна было легче спаць і выжыць. Галоўнае. І вось мы зараз проста вяртаемся на разбурную чыгунку, дзе я мяркую будзем аднаўляць і запас стрэл, і лук новы рабіць, і адзежу вопратку сваю рамантаваць, і рабіць, дарэчы, ёсць таксама думка, бо там ежы няма на гэтай лакацыі ж на абсерваторыі. Там трэба будзе зрабіць нам куфар для засолкі мяса. І насаліць мяса сабе. А былі поўныя кішэні, так. І ўжо потым будзем вяртацца на тую лакацыю, дзе будзем спрабаваць скончыць гэта Last Horizon. Бо надвор'е там проста лютае, люцейшае. Сума гэтага негатыўнага эфекта ветру з нізкай тэмпературы часам даходзіла да 87, падаецца, рэкорд быў. Мінус 87, так. Такое, што нам трэба гарбаткі бахнуць. Come on, little fire. Come on. Дзе мы рэйшым? Оба-на. Так, усё. Вось, то бок, нам у разбуранай чыгунцы, па-першае, трэба аднавіць усю вопратку, так, каб яна была сотку, каб нам гэты эфект негатыўны ад ветру і нізкай тэмпературы быў мінімальны. Потым трэба нам назапасіць яшчэ вугаль, бо там вугалю нідзе няма. У адной пячоры там бывае 2, мабыць, 1. У другой пячоры яшчэ можа быць 2, 1, нешта такое, але не болей. Таму трэба ісці з вугалем. Па-трэцяе, трэба ежу назапасіць, то бок мяса насаліць. Па-чацвёртае, назбіраць гарбаты бярозавай. То бок нам трэба будзе павярнуцца яшчэ ў загадкавае возера як-небудзь і пазбіраць кару, залутаць паўсюль. То бок і ў цешную даліну вярнуцца. Так, у той бярозавы гай схадзіць.
Вось, так што, ну, It's dusk, so I can't be far behind. вельмі грунтоўна трэба падрыхтавацца. Шмат працы. Так, ВРВ. З новага тарыфу у інтэрнэтэсе. Вось ты пра што. Ты гэта кпіш. Не, гэта няправільна. Няправільна кпіць. Суайчыннікаў. Гэтыя віны ў іхныя нема ў гэтым. Яны проста закладнікі. Так, а потым 1 мегабіт, так. Мы тут пераскочым. З гэтага боку пераскочыць можна, наколькі я памятаю. У нас ужо канец дня. Starting to feel numb. Каб не гэтая чартавая завіруха, то было б прасцей значна. Мы подзень павярнуліся спакойна, ведаючы, што выпадковае ці невыпадковае гэтае ззянне нам не перашкодзіць. Спакойна сабе зойдзем у гэтую лакацыю. Давай, падымай ногі. Так. Калі ласачка без ветру можна? Вось каб спакойна мы прайшлі паўсюль тут. Недзе там плячыма сваімі зачапілася. Як тут у нас? Вадаспадзік. Бо зараз на разбору на чыгунцы у нас ужо аднавіліся ваўкі. Гэта 100%. О, халера. Што сабе? Як я гэта прапускаў? Так, нам трэба зараз будзе ў кабінет зайсці, бо там ёсць магчымасць. Там цяпло ж, правда, было? Во, вось тут уже цяпло. Шыкоўна. Можем тут крыху пастаяць, пачакаць, пакуль мы адновім сваю тэмпературу, потым ужо ісці далей. Альбо заначаваць тут. Што таксама няблага. І раніцаю, не баючыся ўжо ззяння і ваўкоў пад уздзеяннем гэтага ззяння. Спокойно ісці. Як вам ідэя? Толькі што трэба нам усё ж такі. Тут плюс 25. Капец, тут бляха Ташкент. Я раней чамусьці думаў, што тут халадно. Добра, як мы тут? У нас адзінае, што кепска, гэта тое, што цягавітасць наша амаль палова. І оно нібы намякае, тыпу, якой халеры табе тут сядзець? Ідзі. Ідзі наперад. Што мы тут можам зрабіць пакуль што? Так. Ух, гукі якія, га? Так, пачакаем. Здаецца, ўсё ж такі лепш пайсці. Хай сабе гэта крыху небяспечна, але... Тут жа ж ежы нема. Калі мы тут застанемся, нам прыйдзецца свой рагоз стратэгічны есці. А там ежа ёсць.
Перастаноўку тут зрабіць нельга. Шкада. Ну давай хутчэй ўжо. То больш няма чаго рабіць было. Паходні дзве знішчылі. Зараз вось трэцяя яшчэ саспее. Адзін. Так, з чаго пачнем нашу разбураную чыгунку? Нам трэба лук будзе зрабіць. Гэта першасна. Самае важнае. Новы лук. Другаснае гэта здабыча ўсіх драпежнікаў на гэтай лакацыі. А мяне больш за ўсё цікавіць медведь. Ну і ці лось, ці мядзведь. Чаму? Таму што нам трэба 20 кілаграмаў мяса на куфар. Гэта можна ўпаляваць будзе не адразу, як мы там з'явімся, а пасля таго, як ужо зробім сабе гэты самы куфар. Бо я памятаю, што інструменты я знаходзіў. Яны мусіць там быць альбо наверсе ў сядзібе, альбо ўжо ўнізе. Чай за ўсё ўнізе. Памятаю, што апошні раз, калі мы аднаўляцца хадзілі пасля аэрадрому, то я пераносіў. Я не памятаю толькі, ці пераносіў у соль з гэтай сядзібы, там быў мех на 10 кілаграмаў. Ён таксама нам спатрэбіцца. А што за гукі? Няўжо тут заўсёды так было? Гэта тыпу вецер, ці што? It's getting kind of heavy. Так, ваўчына тут быў, я памятаю, калі мы шлі з аэрадрому, то бок ён мусіў быць адноўлены ўжо. Я пакуль што яго не бачу. Так. Пакуль надвор'е шэпча, што ззяння не будзе. Гэта добра. Гэта заспакойвае. Так, не глядзець уніз, не глядзець уніз. Усё, малая, пазыхаць пачала. Траціна ўжо вытрацела сваю цягавітасць. Добра. Што тут у мяне на гэтай лакацыі кепска? Адносна кепска. Гэта тое, што гарбаты ніякай мы тут не знойдзем сабе. Гэта, дарэчы, пер'е, якое засталося ад ваўка, пра якога я ўзгадаў толькі што. Мы яго забілі і проста труп паклалі. Не чапалі. То бок тут мы не разжывемся ні шыпшынаю, ні рэйшаю. Менавіта дзеля гэтага нам трэба ісці і шукаць бярозавую кару. Лёха, гэта вам не гейропа. Вось бляха беларусы пазбіраліся ў чатах. Аднымі штампамі прапагандысцкімі шпурляюцца адзін у аднаго. Дзе ты? Недзе тут побач зусім.
Ці ён там каля будынка гэтага або I бадзяецца. hate being cold, because I really do. Я потым яго выйду, завалю. Такі я добры. О, у нас тут ежы колькі. Хоць срака ясі. Wonder if I can drop any of this gear. Так. Усё, не ўсё. О, добра, мы сюды хаця б прынеслі. Вось гэтыя рэчы. Так. На ўсялякі выпадак няпітная вада, добра. Гэта бутэлька цікава, якой вады, пітнай ці няпітнай? Праз тое, што яна тут стаіць, мяркую, што няпітная вада. Так, усё тут ёсць. Хадзем туды. Трэба скідаць сабе наши гэтыя палкі, каб сохлі. А хто гэта зрабіў? Чаму гэта так ляжыць? Я ж тут парадак наводзіў. Хто тут быў? Апроч мяне. А? Што за нах? Гэта каб гэтае мне ногі закидываць, бо я надта длинны. Так, все. Зачиняй. Вось так. Гэта зачини. Не працуе. Так. Палки. Все, зараз яно подсохне. Ай, будзе файненько. Что у нас тут ёсць? Фотоздымачная 6. О, нас чакае ремонт. Все будзе выдатна. 21. Ой, эй, ты паглядзі толькі. О, што пачнецца. Чакай, у нас ще там ёсць. Я памятаю, я там складаў. Сялякое барахло. Ёсць нават дрэўка. 61 пёрышка. 3. Ачмарэць. Гэта проста не база, а клондайк натуральны. Так. Я памятаю, што я падбіраў ще один. Так і ёсць. На кой халеру іх столькі тут? Так. А ў шафлядзе што? Забыўся ўжо. Тое, што мне патрэбна, каб зрабіць лук, стрэлы і ўсё астатняе. Так. Слухайце, няблага. Вельмі няблага. Так, ну што мы тут? Ось так вас зробім, зараз выйдзем. На кукішках. Бо ён тут перад намі недзе бадзяўся, я памятаю. А дзе ён? Ну добра. Недзе знік. Гэта вось не вельмі прыемна зараз, дарэчы, механікі гэтыя, якія яны заклалі ў гульню, што калі ты праходзіш праз дом ці лакацыю, якая патрабуе запампоўкі гэтай, то контент гэты, які па-за межамі тэрыторыі запампоўкі, ён перагружаецца, перагенеруецца. Так, давай сюды. Ось так. Зараз п'ем, ямо і кладземся спаць. Трэба толькі пракантраляваць узровень вітаміна С. Піровы вітамін С у нас, пытанняў няма. Давай рэйшу. Так, і 2 кавалкі мяса. Гэта табе, бляха, не 89. Гэта медведь. Гэта табе не труса есці. Так. Вок не грызі. Там старое мясо. Дякую, Лёха.
Дякую, що ти за мене переймаєшся. Старе м'ясо не грязі. Оу! Рекорд побитий, 22 глядачі на Ютубі. Дякую вам, шановні. +1 до минулого виніку. +1 чоловік. Ранее було 21. Так, як ми... Ой, слухайте, у нас тут, глядите, амаль що обновили здоров'я, все. Так, кольки нам там чекати ще... О, літерально нічого не. До ранку. І, ну добре. Давай ще годинку почекаємо. Так, пойдем. Па-перше, що у нас є, я пам'ятаю, книжка є. Книжку як паліво ми тут покинем. І вона нам не потрібна з собою. І чому я кинуть не можу? Уже не завершено. Добре, що завершено. Що за нахер это було? Що за баги? Вульня. Я кажу, кидай книжку. Капець. Ей-ей, Лонгдарк. Хінтерлендс, ви що? Ніколи не було осінь знов. Так, треба знов на YouTube лізти. Каб що? Шановні, той на Ютубі, коли ви ще й протиснете подобайку, уявляєте? Это може бути рекордним стримом. У нас тут ні холери нема по вуголю. А мені треба, по-перше, каб був молот. Так, а молот у нас був у колеги С. Я покидав його. Я пам'ятаю, я покидав його. То піздую Twitch там лепш. З TikTok, а зараз у YouTube гэтых стрімерів не зрозуміць. Не, Лёх, не. Што тут незразумела, калі перша? Я ж пачаў у мінулым годзе стрыміць праз тое, што не мог знайсці тое, што мне цікава самому было, правильно? Гэта брытанкі на беларускай мове і Еўратрак сімулятор, і вось The Long Dark, і так далей. Карацей, усе гульні, якія вы бачыце. Гэта ўсё тое, што мне бракуе на Ютубе. Праз гэта я пачаў стрыміць. А ўжо амаль праз год, уяві толькі сабе, амаль праз год толькі, я залез на Twitch, дзякуючы магільшчыку. Заходзіў Nine Ravens, 7 метров да мяне на Ютубе. Вось, і ён такі кажа, ах, якой халеры тут, а не там. Я кажу, а якой халеры там, а не тут. Вось, і ён, типу, давай заходзь. Я зайшоў вечар, паглядзеў, а высветлілася, што беларускамоўных стрімераў на Твічы да халеры насамрэч. Я аж прачмурэў. Вось, але ніхто не стрыміў тое, што я стрыміў. Так яно і пайшло. Сюды давай. Так, 2 паходні, добра. Я хацеў, дарэчы, пачаць жа ж з таго, што трэба зрабіць лук, правда? Стрэлы. У мяне ўвогуле колькі стрэл у кішэні? 3 можам зрабіць. 3 стрэлы, гэта раз, 2, 3, 4, 5, яшчэ 3, 8 мы можам добра выжываць. Гэтага нам хопіць, каб пазабіваць. Як гэта не гучыць дзіўна. Пазабіваць вось адную і вось гэтую адну. Так? Вантробы. Дзе мае, кажу. Вантробы, каб лук зрабіць. Вось яны. Так, а потым яшчэ трэба будзе скуру ўзяць, каб боты сабе адрамантаваць. Добра. Так, футра мядзвежа. Што ў нас, дарэчы, па мядзвежым футры? 95-79.
Слухайце, 1,5 градуса яно б дало, калі б я адрамантаваўся. Але мне падаецца, трэба гэта адкласці троху пазней. Зараз толькі мы адрамантуем крытычнае. Гэта вось гэтае. Тут нарм, тут мы рамантавалі нарм. Можна патрываць да самага канца. Вось гэта яшчэ трэба будзе, вось асабліва гэтую. 60%, так. Помушча. Але потым. Ну так, агулам адзежу на гэтай лакацыі нам хопіць, але перад тым, як уходзіць у лакацыю абсерваторыю, то трэба будзе парабіць. Так, 45%. Давай, вырабляй, 30 хвілін. Добра. Наколькі я памятаю, 5 гадзін яна будзе рабіць лук новы. Так. І дарэчы, у мяне ў інвентары зараз ёсць інструменты? Не, няма. Вырабляем простыя стрэлы. 3.35. Колькі мы там? Давай пап'еш хаця б. Так. Так, я нават не памятаў, што на Твічы ёсць мой аккаунт. Ну, у мяне таксама, слухай, я калі пачаў на Twitch пераходзіць, у мяне быў асабісты аккаунт, але я ўжо забыўся на ягоны пароль. Ну, карацей, не мог аднавіць, не хацеў нават аднавіць. Ствараў новы, гэта вось дзедаўскі. Так, 3 гадзінкі робім стрэлы. Сярэдзіна дня, я вось думаю, зараз ці варта будзе ісці? Ці варта будзе ісці? Так, раз, два, три, 4, я казаў 8, добра, гэта зараз зламаецца, но мы потым яе адновім. Нам яшчэ наканечнікаў, чаму нам трэба больш за 8? Я заходзіў першы раз на абсерваторыю з 16 стрэламі і выйшаў з 6. Так, з падранаю сракаю. Так што нам трэба як найменей, мне падаецца, ўсё ж такі мець 16 з сабой, каб добра пачуваць. А гэта нам трэба яшчэ металабрухт, гэта нам патрэбны вугаль, каб гэты металабрухт выкаваць вось тут на наканечнікі. Ой, бля, як падумаю, колькі спраў наперад яшчэ, проста ажно кепска становіцца. А ён з 18-го году. Ого, не, я памятаю, што на Твічы заходзіў. Слухаючы, а на што я ўвогуле ствараў аккаунт на Твічы, каб я ўзгадаў? Падаецца, калісьці даўно, вельмі даўно глядзеў стрымера Макатао, а ён там у асноўным стрымер. Па пубгу, можа, ведаеш такога хлопца. Так, то бок мы робім 5 гадзін вось гэтым. 2. Давай зноўку 3. Есці хоча. Добра. Добра, слухайце. Давай пап'ем. Давай толькі не так. Падаецца, мне трэба ўсё ж такі. Ага, мне ўсё ж такі трэба гарбатай гэтай альбо рыбу есці, альбо гарбату, слухайце. І тут дылемка. Бо карыстацца рэйшаю пастаянна гэта кепска. Нам заняцца трэба рыбаю. А рыбаю мы можам заняцца на гэтым возеры не можам. У нас там няма ніякай будкі рыбацкай. Загадкавае возера, адпаведна, можам. Так, а што бліжэй можа быць у нас адсюль? У нас жа ж адсюль ёсць выйсце на ўзбярэжку, падаецца. Ёсць пячора, там унізе, дзе возера. І ў гэтай пячоры мы можам выйсці недзе там на ўзбярэжжа. Ну, шаша ўзбярэжная лакацыя. Там, вядома, таксама можам лавіць рыбу, і мы ўвогуле ў гэтай лакацыі не былі ніколі яшчэ. І можна проста і палутаць, пахадзіць. Падаецца так. Адпаведна, мы адновім сабе вітамін С з дапамогай рыбы. Вось, і павернемся сюда ўжо, каб збіраць свае рэчы і выходзіць у бок гэтага бляха. Давай.
у бок обсерватории. I'm gonna need to eat soon. Тут як парсюк в апельсинах. Так, усё. 1.17. Не хочется мне гэтую гарбату пить, вытрачать, все ж таки она не обновляльная. Так, вось гэты новы ёсць, але карыстаемся старым. Спадзяюся, зараз не накінецца на мяне. Дзе The ён? sun is setting. It's gonna get a lot colder soon. Гэта на змену надвор'я. Ваўчына. Паскуда. Ты дзе? Так, все сцемнела. Неяк хутка яно, правда, пераключылася. Нем. Яна гэты лук дастала, нібы яблыкам закусіла, не? А вось ты. Ну давай. А ну. Сука. Ну чаму ён адрэагаваў на мяне? Блядь, мне гэты гук не падабаецца. Бо зараз пачнецца. Што я яго з адной стралы не заб'ю. Так, дзе ж ён пабег? Так, не. Шчыра кажучы, не хачу падчас ззяння паляваць. Угу. Бо падчас ззяння ў іх ХП больш. Так, пераходзім. А ты нам дасі пачытаць гэтыя ўспаміны? Давай пачакаем гадзінку. Во. Чытаем, што ў нас тут ёсць. Спадар Дэніс, дзякуй за адказ. Прыемна ведаць, што вы паведамілі кіраўніцтву пра неабходнасць узмацніць ахову цэха, хаця мы не можам прыглядаць за арыштункам, калі працуем, нам будзе спакайней ад таго, што ўначы ён у бяспецы. Гэта ўспаміны. Холодне, 200 грамаў. Ён пусты, наколькі я памятаю. %, добра. Так, што такім чынам? Ну, трэба лягаць спаць, па сутнасці, але ж можна чымсьці добрым заняцца, праўда? Напрыклад, адрамантаваць адзежу. Вось нашыя боты, якія маюцца, патрабуюць рамонту, як і нагавіцы. Незнарок, дзякуй за маю павагу, рады бачыць цябе. Олдскул зноўку там плюецца, выбачаюся, не бачыў. Нешта да дрявіцца цяжкі вельмі пампаваць. Ну, ёсць такое, так. Віце кіслы запіліў. Ну, ёсць троху. Але
Можна падумаць і пра тое, што калі б былі рукі раўні. Бацюх, на 26 гледачоў на Ютубе. Дзякуй велічэзна вам усім. Дзякуй, шаноўныя, дзякуй. Гэта рэкорд. Афіцыйны рэкорд сёння у нас. 26 гледачоў на Ютубе. Так, давай, ремонт. Ремонт, гадзіну 25, падыходзіць. Робім. Паўночы парамантуемся, потым ляжам спаць. Шыкоўна, 94. Тое, што трэба. Тое, што трэба. Дарэчы, ёсць ачыўка дасягненню ў гэтай гульні. Калі ў цябе 100% адноўлена уся адзежа, якая маецца ўвогуле ва ўсіх слотах. Гэта цікава будзе зрабіць на гэтай складанасці. Ледзь немагчыма, мне падаецца, таму што я памятаю, што калісьці рабіў вось гэты ремонт. Тут тканіна толькі патрэбная на гэтыя вось рэчы і на гэтае. Я памятаю, што я дайшоў да канца сюды, то бок ён паўгадзіны ці колькі ён ремонтуецца? 50 хвілінаў. То бок я шкарпэты, потым тэрмабялізну, потым гэты, і ўжо шкарпэты былі 99. То бок іх трэба будзе адрамантаваць і здымаць. І так з усёй адзежы, каб здабыць тое дасягненне. Карацей, своеасаблівая рэч. Як у нас... Ой... Але... Гэта карэктыроўка. Гэта, вядома, карэктыроўка. Па-першае, нам трэба будзе сабраць кару бярозавую. А гэта ў нас уцешная даліна і возера загадкавае. Так, у попельны каньён, вядома, мы не пойдзем зараз. Ютубшчыкі пішут твіч. Лёха, ты даеш. Вось -3. Бачыш, што ты нарабіў. Так, блин, што рабіць з гэтай вось вітамінам С? Трэба ісці, слухайце, на ваду лавіць рыбу. Бо гарбатаю я не выпраўлю яе, каб было надзейна. Йозеф Швейк, вітанкі. У данага стрыму 26 гледачоў падабаек 3. А такая срака пастаянна. Слухай, яшчэ цікавая рэч. Йозеф, тое, што часам бывае напрыканцы стрыму 10-11 падабаек. Вось, і праз 2-3 дні зноўку 4-5. То бок, ну, гэта ж немагчыма, што людзі заходзяць, каб спецыяльна зняць сваю падабайку, правильно? Яны... Карацей, гэта YouTube. Яны ў Twitch пайшлі. Я спадзяюся. Так. То бок, ну, гэта YouTube, гэта праца YouTube. Хтосьці праціскае, а ён не абнаўляе. У мяне, напрыклад, зараз паказвае на Ютубе адну падабайку, і ўсё. Таму я нават не ведаю напрыканцы стрыму колькі. Толькі калі я скончу стрым, закрыю ўсё, і, адпаведна, пайду ў YouTube Studio, каб паглядзець, што там са статыстыкай. Так, карэктыроўка. Шаноўныя мы, карэктыроўка патрэбная. Нам трэба выправіць спачатку гэты хіп. Гэтую праблему. Каб яе ліха. Так, паўночы, давай піць. Колькі у нас тут вады агулам? 300 грам, пойдзем, возьмем бутэльку зараз. Нам трэба ісці. Я лепшай думкі ў галаве не маю, пра таго, што нам трэба выпраўляць гэтую недахоп вітаміна С толькі дзякуючы рыбнай лоўлі. Неяк так. Давай 7 гадзінак. Хоць глядзяць, нават калі я офлайн. Так, Лёха, у Twitch. Заклікаю ўсіх у Twitch. А не на стрыме. Так. Гэта насамрэч... Гэта насамрэч не надта ўплывае. Усё роўна з Ютуба паку... О, слухайце, мы амаль аднавілі ХП. Гэта вельмі добра. У нас амаль аднавілася ХП ўсё. І гэта прыемна. Кладземся спаць, тут яшчэ атрымаецца гадзінка. Чым мне не падабаецца ідэя зараз ісці на гэту бляху узбярэжную шашу. Тым, што там няма бярозавай гарбаты
і гэта нібы адгалінаванне ў бок. Таму што мы ж можам рыбу лавіць і на загадкавым возеры, а ўжо з загадкавага возера схадзіць ва ўцешную даліну і там сабраць сабе кару. І такім чынам мы нібы двух трусаў заб'ем, правда? Штосьці лішняе ў мяне ёсць у кішэнях зараз. Тут усё няблага. Тут вядома, што ўсё добра. Трэба зрабіць, слухайце, павязку. Спачатку. О, бо гэта трэба выкарыстаць. Бо 250 грам. Бескарысныя. Так. Фальшфеераў 4. На кой халеры на мне 4 штукі? Так. Марскія. Вогалі паскідаем, бо ў мяне ёсць ліхтар зараз. Лёха, слухай, а ты пішаш, заганяеш усіх на Twitch простое, каб самому там не сядзець. Ты по цябе загналі, то і ты усіх астатніх заганяеш. Не, вядома, там не адзін Лёха сядзець. О, дарэчы, гэта трэба тут пакінуць. Бо гэты цяжар нам з сабой не патрэбны. Так, што яшчэ мы можам? Вось гэта ўвесь камплект інструментаў. Ці нам сапраўды патрэбны з сабой. Вось гэта мы... Хаця я не ведаю нават. Добра было б узяць металабруфт і схадзіць на гастрыць. Але альбо чорная скала, турма, гэта робіцца. Альбо у бухце гэтай, самотнай, ці як і назавецца, там не памятаю ўжо. У другой, дзе мы мінулы раз гэтым займаліся, там срака проста. Там жыцця не даюць, там дзве пумы на шляху, другая толькі нас не зачэпіць, але зграныя ваўкі паўсюль. Памятаеце, як мы хадзілі туды, каб знайсці гэты бункер? Нам спатрэбілася зноўку 2 заходы. Не так ужо лёгка, карацей, там. Так, сякера. Можа сякеру пакінуць, каб не цягаць з сабой. Нашто яна мне 2 кілаграмы цяжара? Секера мне патрэбная будзе, калі я буду збіраць сундук. Вось там прыйдзецца дровы гэтыя лупендзіць. Вон на сундук, наколькі я памятаю, слухайце, сапраўды, сундук. Сундук. Трэба паглядзець. Выбачаюся, куфар гэты зрабіць. Куфар... Інструменты я сюды прынес ці не? Куфара нема, так. І тут нема, і тут нема, і тут нема. То бок. Інструмент для куфара. Валера, ён знаходзіцца на сядзібе. Зараз. Так, я так зразумеў, на ютубе хутчэй усё працуе. Што ты маеш на ўвазе, хутчэй усё працуе? Мне падаецца, трансляцыя абсалютна тая самая ідзе. Адзінае, што YouTube мае перавагу над Твічом у сэнсе якасці часцей за ўсё. Я ж нічога не пропускаў, правда? Мы ж тут даўно ўжо бадзяемся. Праз тое, што Twitch агулам мае якасць стрымінгу не надта высокую. Я ўжо маўчу пра магчымасць 4К. Чат і трансляцыя. Затое там кліпы нельга рабіць, наколькі я ведаю. Так.
Так, не так. Неправильно я зробив. Починет іде. Ось. Іде. Хаця нам яго забіваць зараз няма сэнсу, простое, што праз недахоп вітаміна С нам трэба ісці альбо ў загадкавае возера. Давай пакуль сюды. Так. Дай яшчэ падумаць у цяпле. Шкада, што вецер пачаўся. Каб разрабіць тушу нейкай пачвары, то мы можам скарыстацца і ножоўкаю. Ну, схавай пакуль што. Так. Гэта з сабой, гэта з сабой, гэта ўсё з сабой, гэта таксама з сабой, нягледзячы на тое, што гэтае ёсць тут. Раз, два. Вось так, зробім два, хопіць нам на паляванне. Тут вантробы трэба скінуць назад. Кліпы гэта вялікі плюс. Ну, можа быць. Я, шчыра кажучы, раней так пра гэта я не думаў. Давай гэта ўсё пакінем. Таксама яно не трэба зараз мне. Добра, гэта хай будзе, потым перапрацуем. 5 трэба зрабіць сабе павязку. 2 будзе дастаткова. Так. Ок. Тут усё ок. Адрамантаваліся. Ежы як не было. Так і не будзе пакуль што. І па інструментах нібы аптымізаваліся. Па гэтых аптымізаваліся. Усё. Нам трэба ісці, і я мяркую, нам трэба ісці на загадкавае возера. Так, зараз праз багну. Яшчэ трэба будзе падумаць не толькі пра вітамін С і як яго выскачыла з галавы. І кару. Як мы там пачуваемся з надвор'ем. Ну, то, слухайте, можна ісці. Іди сюди. Стой, куди я пішов? А, походню. Взять походню спочатку. Розпаліть. Зараз ми собі зробимо побольше походнів. Треба, мабуть, 10. Бо нам треба пройти зараз у конець. Там буде самотне... Гэта дрыгва, праз самотную дрыгву на возера. На самотнай дрыгве там таксама быў кавалачак, наколькі я памятаю, з карою. Быў жа ж. Я ж памятаю, што было. На ютубе накручаныя гледачы. Фу, няправда. Дакажы спачатку. Давядзі. 20 хвилин, так. Трэба скарыстацца. Ну добра, давай гэту адную возьму. Ось так. Опа. Ой, якое лайно. А, чмырыць. Во. Ось такие трэба даставаць, а не тое, што ты дастала. Так, гарбаткі бахнули. Будзе цёпла. 10 хвілін ёй патрэбна толькі добра, каб патэльня закіпела. Выдатна. Усё, паходні маюцца, гарбата запраўлена. Мы гатовы. Данвідчы таксама.
Лёха, сораму ў цябе няма, ведаеш? Хто такі бессаромны чалавек? Гэта Лёха. Я гляджу шмат стрымераў, нават вялікіх, ужо не карыстаюцца твічом праз пэўны час. Ведаеш, што, Швейк, ёсць такая праблема. Вось мой канал вельмі малы, і Twitch, ён лепшы за YouTube, таму што яго ёсць магчымасць ужо рэкламу трансляваць, і за гэтую рэкламу, ну, хаця б там нейкіх 20 центаў на месяц падае. Так, ну, калі там, я памятаю добра. Плюс да таго ж, калі ў цябе нават, колькі у мяне падпісчыкаў, фаловераў, 143 на Твічы. Нават сярод іх ёсць такія клёха, якія падтрымліваюць падпіскаю прэміумнай. За што вялікі ім дзякуй. І гэта яшчэ дадае там 2 ці 1, ці 1,5, я ўжо не памятаю дакладна колькі, але ну зусім невялікая колькасць даляраў. То бок, нягледзячы на тое, што малая аўдыторыя, але нейкая капеечна ідзе, і гэта тыпу стымулюе рабіць далей. Чым жа прышпільні YouTube? Тым, што ён патрабуе шмат падпісчыкаў, ад 1000 і болей. Але ён плоціць табе за прагляд. То бок там хтосьці паглядзеў твоё відэа з рэкламы, вось гэта, якая там 5 секунд ці колькі яна цягнецца ўсяго. І ён табе ўжо 7 центаў ад аднаго гэтага прагляду. Так. Там іншая справа, все правільна, алгарытмы розныя. Вось, то бок YouTube, ён загостраны на тое, што калі ў цябе ёсць аўдыторыя, то на ім ты зарабляеш значна больш. Я, дарэчы, недавно, слухайце, надоечы, бачыў неверагодную статыстыку. Я настолькі быў уражаны ёю, бо, крацей, вы ж ведаеце, што ёсць вось шаіху, выкарыстоўваць зараз пра генерацыю відэа, ўсё такое піздуе, адсюль мне не патрэбны, ведаеш? Вось. І крацей, людзі пачалі генераваць, і за год, ну, нават меней, чым за год, з'явіўся канал, які робіць гэтых каточкаў для дзяцей, нібы гэтыя мультфільмы, якія там паказваюць розныя сітуацыі з жыцця каточкаў, малых з вялікімі. Ну, крацей бацькі, маці, там дзядзькі і ўсё такое. І гэтыя хлопцы зарабілі на Ютубе 5 мільёнаў у суме. Я просто ачмурэў. Ну, іх, вядома, зараз падпісчыкаў вельмі шмат. Але просто вось, каб параўнаць, на Твічы такія грошы ніхто ніколі не заробіць. На Твічы. То бок максімум, што я чуў на Твічы, самы мега-топ стрымер, ён атрымліваў там 60 000 на месяц. Ці штосьці падобнае. Ну, гэта, вядома, не пра беларускі YouTube. Калі раптам хто цікавіцца. Не пра гэтая размова. Но шаі на Ютубе вельмі шмат. Там па голасу пазнае, што гэта не чалавек. Так, я нават апошнім часам ужо на працягу, ну, месяц 100%. Я просто гэткія каналы кідаю ў бан, каб рэкамендацый не было, праз тое, што, ну, шчыра кажучы, гэта увогуле стала хібна для мяне, таму што вельмі шмат усялякай дэзінфармацыі, вельмі шмат усялякай лухты асабліва. У мяне проста адукацыя, яна, так бы мовіць, тэхнічна, але не ў сэнсе матэматыкі, вось, а ў сэнсе біялогіі, фізіялогіі і генетыкі. Я навуковую працу пісаў сваю па менавітай генетыцы, па наследаванні і гэтак далей. І калі я гляджу гэтыя ролікі, Швейк, ты нават не разумееш, там такую лухту вяржуць, просто жудасна. Там гэта не тое, што школьны ўзровень, там нават, не ведаю, у садочку больш праўды кажуць пра людзям, пра тое, як вось гэтае дзеецца, наследаванне прыкмет усялякіх і гэтак далей. Там, ну, просто, ну, у вочы ссуць, разумееш? І гэта, ну, зроблена з дапамогаю шаі. Ты глядзіш на гэта, просто каб хайпануць, просто каб паказаць нейкую карцінку. І, дарэчы, карцінкі часам яны робяць не адпавядаючы
рэчаіснасці, як гэта павінна працаваць, ну то бок капец. Я як чалавек, які нешта цяміць у гэтых тэмах, я ўвогуле абураны. Вось, і таму як наследак гэтага я просто кідаю не рэкамендаваць гэты канал. Вось, я ведаю, што для Ютуба гэта вельмі як гэта вельмі карысна, калі такім чынам ты рэагуеш на гэткі контент. Недобразычлівымі людзьмі, каб дэзу пушыць людзям, у тым ліку. Так, самотная дрыгва, добра, надвор'е добрае. Адзінае, што я бачу, што мы... Ну, не, я лічу, што мы ўсё ж такі пойдзем па рэйках. Калі нават мы гэтая бляха згубім тэмпературу ўсю, а гэта ўжо хутка адбудзецца. Мы проста сагрэемся ў вагончыку чырвоным тым. Гэта каб не губляць час, каб дайсці да загадкавага возера, і там ужо нам трэба будзе і рыбу лавіць, і ўсё астатняе. А для таго, каб рыбу лавіць, нам трэба воду зрабіць. А яшчэ не толькі воду, мне падаецца, там лавіць трэба гэтымі жерліцамі, ці як яны там завюцца. Без мяне такі рыбак, праўда? Што я нават не ведаю ніякіх прылад для лоўлі рыбы, апроч воды. Так. Дынамітам. А няма тут дынаміта. А сэнсу, слухай, калі ты ў лунку кінеш дынаміт, што яно там, ну, падарвецца пад льдом. І ўсё. Яна ж не ўсплыве нават у гэтую лунку. Бо тут, калі што, ёсць гэтыя банкі, можна зрабіць сабе гэтых, як яны завуцца, хлапушкі, бомбы ці як. Якое надвор'е добрае, ачмурэць. Толькі што халадно. Як увогуле нам з паходняю? Мінус 11. Ведаеце, няблага было б зрабіць сабе гэтыя кошкі, дзякуючы якім на льду трымаешся лепей. Так, як на аўторак 23 онлайну і 338 падпісантаў, то выдатны вынік. Ну, не ведаеш, Вейк. Я вельмі захапляюся вашымі стрымерамі. Ось, ну, у сэнсе, украінскімі стрымерамі, бо ў іх, калі контент, нават новы канал выходзіць, у іх там 1003, яна набягае вельмі хутка. Хацелось бы, каб у нас так само было, у беларусаў. Але ж бачыш, ужо другі год ідзе. Хутка, дарэчы, будзе 2-летце, калі так можна назваць каналам. Хутка ўжо будзе 2 гады. То бок за 2 гады 338, ну гэта вельмі мала. Я так агулам у сябе вінавачу ў гэтым. Выключна, што тыпу недастатковая якасць контента, каб людзі падпісваліся. Але вельмі добрыя планы маю на пераклад Ведзьмара 3. Вось, вельмі спадзяюся на тое, што гульцы, якія будуць заходзіць на Steam, каб спампаваць сабе і усталяваць беларусізатар, яны звярнуць на ўвагу на канал і падпішуцца на яго. Касой нырай. Сам нырай.
Так. Ось цікаво зараз, коли ми сховаємося, нам тепло буде чи не будемо? Бо дівчина вже жерти хоче нечто. Як нам тут? 4. Ну, треба розпалитися. Треба просто розпалитися. Може нейку воду, до речі, поставити самі. І покинуть тут літрик, як був на всілякий випадок. Fire. О. Зараз ми тут, чекай, щось я не то роблю. Давай ось так, пол-літра, добре. І тут ще пол-літра. Ось так, шикарно. Так, чому нам холодно ще -1? Ні, ну ти серйозно? Так, 32. Сколько ты, блядь, мне даешь температуры? Алло. Плюс 5? Плюс 5? Курва. Как тебе расперезало? Плюс 5 эта бочка дает. Ёб твою мать. Да. Ну что я вам скажу, треба кидать под ноги собі ось гэта. І ось так виправляти ситуацію. Бо гэта нас нікуди не приведе. Так, треба частей стрыміць. Ведаеш, Вейк? Не. Тут справа не ў тым, што часцей, справа ў тым, в прынцыпе, каб было. Бо зноўку, я ж па сабе раўную. Так, што калі я шукаў контент нейкі на беларускай мове, ну, па сваіх гульнях, у якія я звычайна гуляю, мне было, шчыра кажучы, пляваць на тое, калі яно было знятае. Бо знаходзіў каналы, якія перасталі існаваць ужо 3 гады таму. Напрыклад, бо людзі не вытрымлівалі адсутнасці аўдыторыі. А насамрэч, ведаеш, што вельмі дапамагло мне зразумець, як працуе YouTube і як знаходзіць у сённяшніх мовах аўдыторыю. У мяне быў стрым на ўвесь дзень, я 10 гадзін стрыміў. І вось праз гэтае менавіта, што я зранку і да вечара даседзеў, а яшчэ няблага было б пасядзець, ну, прыблізна там, да першай ночы. Гэта было б шыкоўна, каб ахапіць абсалютна ўсю аўдыторыю, якая заходзіць падчас дня на YouTube. Каб яна, ёй проста трапілася па тых самых тегах беларуская мова ці нешта падобнае, каб яны проста ўбачылі. Вось, і гэткім чынам сістэматычна, я не ведаю, там один тыдзень з панядзелка па пятніцу, другі тыдзень там з серады па нядзелю пасядзець вось так вось 2 тыдні так, і гэта, ну і карацей такім чынам уся зацікаўленая аўдыторыя, якая маецца на сённяшні дзень, назовем гэта так, на Ютубе, яна проста далучыцца да цябе. Вось, хутчэй за ўсё, вось так гэта будзе эфектыўнейшае. Мара памірае апошняй. І надзея. Надзея, падаецца, памірае апошняй, а мары паміраюць вельмі часта. І даволі хутка. Так, ну мы амаль дайшлі. Не шмат хп згубілі, дзякуючы таму, што мы вытрацілі 2 гарбаты з шыпшыны, чаго не варта было рабіць насамрэч. Так, адзінае, што мне тут хвалюе,
Гэта наяўнасць турбазы, якая будзе правакаваць рост клаўстрафобіі. Гэтага б мне не хацелася. Але толькі паглядзіце на тое, як выжываць добра. Вось ты ідзеш, а ў цябе мінус 3. У цябе агульны мінус 38. Ніякіх табе 87, ніякіх табе 79. А можна, каб на ўсіх лакацыях так было, калі ласачка? Штосьці я стаміўся выжываць ужо. Крыху адпусці, гульня, ведаеш? Гэтыя свае смяротныя абдымкі. YouTube штурхае стрым у топ, калі актыўнасць на стрыме ёсць. І, напэўна, калі ўтрымліваеш стрым больш, чым 5-6 гадзін. Дарэчы, вось наконт актыўнасці на стрыме, шчыра кажучы, я не заўважу ніякай дынамікі, калі стрым мёртвы. Так, калі ніякай аўдыторыі няма, ніхто не піша ў чат. У мяне былі такія пару стрымаў, дарэчы, не ў гэтым, у мінулым годзе. Калі людзі былі, тыпу там 3, 5, 10 чалавек, не важна, але адпаведна паведамлення ў чаціку не было ўвогуле. Падаецца, там на тых стрымах, іх было 2, наколькі я памятаю, толькі old school, калі заходзіў, вітаўся, вось, і ўсё, тыпу, дзедку, больш ніякіх паведамленняў, то бы ніякай актыўнасці не было. І пры гэтым пры ўсім гэтыя стрымы яны назбіралі сярэднюю колькасць праглядаў, сярэднюю, не ніжэйшую, а сярэднюю, што мяне вельмі здзівіла. Так, я бачу, што лось тут недзе можа быць, бо сляды ягоныя захаваліся. Лось тут мне не вельмі патрэбны зараз, можна без лося абысціся неяк. Вось, і ў той самы час, каб даць сабе інфу параўнаць, былі стрымы, напрыклад, з ВРВ ўвечары пятніцы. У нас нават тут ёсць ежа, ёлы-палы. Што ты кажаш? У нас тут падрыхтавана ўсё. Луркеры заўсёды будуць. Ну, дарэчы. І што сабе? У нас тут ёсць для рамонту каптурашча. Так, томатны суп. Все добра. Мне падаецца, мы сюда ўсё пераносілі, правда? Мы ж нічога не пакідалі у паляўнічай той хаце. Што тут у нас? Кручок. Дарэчы. І вось гэта яшчэ не забыцца, дзе яны ўсе. Так. Я мяркую, што нам не варта зараз захоўваць паходню. Ведаеце чаму? Нам трэба зрабіць жерліцы. Вода ёсць, нават каструля маецца. Вось куды я засунуў. Вось што мне трэба будзе. Куфар мы тут не будзем рабіць, мы яго будзем рабіць на разбуранай чыгунцы. Не забыцца на яго. Не забыцца. І нават у ранак пятніцы было так, вось, я ж не дагаварыў. То бок, на гэтым стрыме было не... Колькі там было гледачоў? 4, падаецца, ў той час. Гэта вось такі адзін, каб параўнаць. І ў чаце камунікавалі 2, пастаянна. То бок, такая лента была, дарэчы, вось як зараз на... Не, трохі менш. У параўнанні з вось сённяшняй, так, на ютубе. Трохі менш было размоў, але былі не адное паведамленне, але хаця б хоць троху было. Вось, і мы на працягу прыблізна там паўгадзіны добра так паразмаўлялі з гледачамі. І што ты думаеш? Колькі праглядаў было? 12. 12 праглядаў на стрыме. Разумееш? Так што тут вось гэты алгарытм, тыпу актыўнасць на стрыме патрэбна і так далей. Мабыць, яно працуе на вялікіх лічбах. На малых насраць. Абсалютна.
Что тут у нас ще? Антибіотики ёсць. Так, хадзім да варштата, трэба паглядзець, што нам трэба, каб зрабіць жарліцу. Падаецца 3 жарліцы мне трэба. Леска, пастка. Гэта нас патрабуе 4 клёны. Так. Гэта у нас дзеля чаго? Пішын. Вось яна, жарліца. Металабрухт. Вуда патрэбная. І палка з тканіны. Оу. Так, а за металабрухтам мне трэба ісці у такім выпадку. Ведаеце куды? Правильно, за металабрухтам мне трэба ісці будзе на ГЭС. Так, мы сагрэліся. Папіць трэба. На дадзены момент вялікія лічбы гэта 1000? Не. Я маю на ўвазе нават больше. Таму што, аглядаючы украінскіх блогераў, якія пачынаюць стрыміць, я табе так падкажу. Вось я, напрыклад, глядзеў за танкавым стрымерам. Слухайце, у нас тут няшмат ежы. За украінскім стрымерам, які пачынаў, я за ім сачу, яго яшчэ не было 1000. І ён вельмі марудна расце. Да, зараз ён мае амаль 4000. Вось. І колькі гэта? На працягу году ўжо дакладна, можа больш. Я за ім так паглядаю. Вось. І вельмі марудна. Просто вельмі марудна. У той самы час, як я на аднаго чала падпісаўся, мабыць, ты яго ведаеш, калі цікавішся танкамі агулам, Бізорд. Я за ім сачу з 7000 падпісчыкаў. Ён даволі марудна рос да 9000, 10. Вось недзе ў гэты прамежак. Вось. І потым ён ужо стаў зарабляць на ютубе столькі, каб яму хапіла на жыццё. Ён кінуў працу асноўную. Вось ён пачаў толькі стрымінгам зарабляць. Стакаецца. І у яго пасля гэтага ліміту, пасля вось гэтай мяжы нейкай невідочнай, ён і раней стрыміў кожны дзень. І тут ён стрыміць кожны дзень. Але ў яго просто такі буст пайшоў. Мне падаецца, зараз ён за апошнія паўгады ці то 20к падпісчыкаў сабе прынес, ці нешта вось каля блізка 20к. То бок ёсць нейкі вось гэты алгарытм, дзе ён там спрацоўвае на колькасць гэтых падпісчыкаў, на актыўнасць, як ты кажаш, мабыць, усё ў суме. Вось штосьці такое, але карацей, лічба 300-200 гэта не лічба. Вось у гэтым я ўпэўнены, што... Ведаеш што? Чакайце, мне трэба знайсці вось гэты. Я недзе тут побач. Курва! Стрелку мою понес. Не понес. Я не потрапіў. То бок, я лічу, што вялікія лічбы гэта не 1000. Я лічу, што гэта недзе каля 10. Хутчэй за ўсё. А то і больш. Бойся, курва, мяне, бойся. Бо зараз як нацягну твою сраку на страву чарговую. Ой, так, задайце пытанне DeepSeek на кшталт алгарытму, будзеце шокаваныя, на толькі пытанне стаце не ў лоб, а з-за кута. О! А чаму DeepSeek? Чаму кітайскай гэтай менавіта шаіхі? Нават у ранак пятніцы курва было б перадалёна. Так, хадзем туды, там будзе яшчэ кара.
Як у нас тут? О, ще не конець дня, добре. То ми зараз пойдем собі назбираємо... Я ж ніде не падів. У мене вже нейкі бзік на гэты... як ён завецца, божых, на мех спальнік. На гэты спальнік, каб правераць, ён я месца. З-за кутасіка. З-за кутасіка. Я памятаю, калі мы з Ваданосавай гэта спаткаліся, яна неяк так распавядала пра гэтае шытво сваё і гэтак далей. Вось, а ў Беларусі, беларускай культуры, ведаеце ж, паясы выкарыстоўвались нават простыя народныя. Вось, і яны звычайна скончваліся менавіта кутасамі гэтымі. Ну, маленечкімі такімі мяцёлкі, ці як можна яшчэ назваць, але карацей гэта паўсюль называлася ў нас кутасы. І ў той самы час, вось, у Польшчы кутасам называюць струка. Разумееце? Або клічы, беларусы ўсё сваё жыццё, усю сваю гісторыю упрыгожвалі свае паясы чэлісамі. Так, нешта тут зусім мала, слухайце, адзін кавалачак. Другі кавалачак. Вось трэці. Ужо лепш, ужо добра. Ужо падыходзіць. Так, у палякаў... Лёха здзіўлены. Лёха, ты не ведаў? Адзінае толькі што гэты націск, ён розны. Бо па-польску кутас, у іх заўсёды на перадапошні слог ідзе націск. А ў Беларусі кутас. Затое у палякаў ціск мяняецца, калі ты, напрыклад, кажаш у множным ліку. Кутасы. Вось. І, адпаведна, тады націск супадае і абсалютна аднолькавыя словы атрымліваецца. Ведаеце, нам так цёпла, што я пайду зараз пазбіраю кару. Можа, вам падасца гэта дзіўным, але я пайду пазбіраю кару зараз, так. Так, мы ўсё роўна сюды яшчэ павернемся, бо нам трэба будзе прайсці праз гэс, калі мы пойдзем на Уцешную даліну збіраць кару. А я, наколькі памятаю, Уцешная даліна, яна ж звязаная з... Хаця на кой чорт яно мне патрэбна, каб яна адразу на разбураную чыгунку мяне завяла. Толькі простое, каб не праходзіць праз дрыгву. Гэта будзе больш бяспечна. Так, не ведаў, таму што ён выдае канфідэнцыйную інфармацыю, астатняе адразу ў адмову. Ой, чакай, стоп. DeepSeek выдае канфідэнцыйную? Не знарок. DeepSeek вельмі часта лавілі на абсалютнай ілжы. Я як чалавек, які паўз гэтае праходзіў, каля гэтых вось усіх рухавікоў штучнага інтэлекту і ў працы выкарыстоўваў яго, я табе скажу, што DeepSeek вельмі ненадзейны. Як крыніца інфармацыі, бадай ён самы ненадзейны з усіх. Бо ў яго прашыта ўжо на базавым узроўні адмова у добрых адказах, у праўдзівых, у гістарычных. Табе ён не дасць інфармацыю на некаторыя падзеі, якія насамрэч адбываліся. І, адпаведна, логіка ў яго таксама там добра так шліфаваная, нават больш, чым Oracle. Зараз, калі хто ведае прэцэдэнт гэты з Oracle.
Так, ёсць файны украінскі ютубер, выбачаюся. Не, танкі не маё, я больш па сталкеру, выжывачы размы. Ну, ось Швейк, дарэчы, мы як-небудзь все ж таки другого сталкера зноўку пойдзем гуляць, я ўпэўнены, таму што, падаецца, пасля Фаркраю я пойду у сталкера. Вось, і там будзеш дапамагаць мне парадамі, бо першая справа была ў нас вельмі няўдалая. Страшно было, крывасмокі гэтыя выносілі, карацей, 7 стрымаў мяне хапіла. І больш я не стрыміў. Так, файны украінскі ютубер, што вельмі файна разбудаваў канал, супольнасць, дапамагае іншым. Ігровіч, пагляжу. Не трапляўся мне. Ён за год з 0 до 12к дабіў, і тое на сталкерскім кантэнце, карацей, так? Чым больш сціплыя дысцыпліны, тым больш лажаюць. Так. Менавіта. А калі гэта яшчэ чуллівая інфармацыя нейкая, якая патэнцыйна можа быць, то Дыпсік, мне падаецца, у гэтым плане лідар. Ён усю гэтую патэнцыйную інфармацыю проста не выдае, як належыць. Так, а ці я добра памятаю, што недзе тут у мяне быў молат. Рэч, ужо першая гадзіна дня, нам трэба завяршацца. Штосьці мне падказвае, што недзе тут плюс-мінус молат я пакідаў. Можа, я яго занёс кудысьці. Бо на самотнай дрэве 100% ляжыць. Тут без Б. Чакай, я зараз так, спачатку кара, а то я тут пачаў ужо разважаць. Спачатку кара. Так, галінку гэтую не падыму. Во. Так, а вось сюды зараз, мне падаецца, ёсць недзе каля гэтага вагону пакідаў. Так. Ці ўнізе, ці каля вагону гэтага. Вось давай сюды падымемся. Няма. Ось ты, добра. Так, значыцца, памыляюся. Можа, мы калісьці, вядома, папаўзем яшчэ раз уніз. Калі на гэтае будзе патрэба. Там, бачу, галінкі нейкія валяюцца. Ляжаць. Унізе там трус бегае. Не, молат быў заўважны, калі б там ляжаў молат. Давай, ногі падымай. Так, які у нас план? Мы зараз далутаем гэтую мясціну. Гэта мне прыблізна 10 хвілінак яшчэ патрэбіцца на гэты план. Ідзем на ГЭС. Так, там будзем начаваць. Напілуем сабе металабрухту. Вось, і павяртаемся на... Гэта ўжо на наступны стрым. Павярнемся на турбазу, дзе нам трэба будзе зрабіць як найменей 3 гэтыя жэрліцы. Штосьці ляжыць. Падобнае на кару. Валер, як я не люблю. Ці то гэта мой манітор такі Full HD, ці то гэта што, бо адным бокам праходзіш, не заўважаеш, ідзеш назад і трапляецца на вочы, што нешта прайшоў, прапусціў. Так, і то бок мы зоймемся лоўляй рыбы, каб пазбавіцца вось гэтай
карысу. Мы нагатуем сабе ежы шмат з гэтай рыбы. Мяркую, што прыйдзецца недзе каля 30-40 кілаграмаў насмажыць. Лера мы тут... А вось і молат. З сабой. І ведаеце, ён мне патрэбны будзе на разборнай чыгунцы. Што мы тут скідалі? Смецце скідалі. Not Так. so I can carry much more. Скору. Вантробы. Вантробы адсюль забіраем усе, так. І гэтае забіраем. Два 16 хопіць. Так, ще. Як мы там жывыя? 44 жывыя. Можем что-нибудь зрабіць, пакуль мы тут саграемся? Мабыць, можем. Так, я Stalker 2 на 4 фіналы прайшоў. Чакаю, каб яны алайв спрацуючы. Нішто сабе ты фанат. Завезлі бы то і не цікава зусім. Таму зараз я Stalker Gamma больш гуляю. Там хоць выклік нейкі ёсць, калі адно жыцця рэжыма. О. Ера сабе ты. Псіхануў, выбачаюся. Калі ты цікавіся сусветам, так, я і раман чытаў аднойчы. Сталкераўскі. Ну і, адпаведна, сходнік таксама чытаў. Стругацкія, падаецца, напісалі. Так, браты. Гэты аповед. Я яшчэ праходзіў не другую. Я праходзіў першую самую Shadow Chernobyl, яна завецца, правда ж, першая? А вось другую ўжо не праходзіў, якая была пасля гэтага DLC. Я ўжо забыўся, як яна завецца. А першую праходзіў нават хардкорнічаў крыху на максімальнай складанасці. Але я до конца не дайшоў на максімальнай складанасці. Так, гэта нам трэба тут усё. Во. Падзем, так. Ось тут можа быць яшчэ крыху кары. Камельчыкі толькі тырчаць з зямлі. Так, ось адная, добра. Неблагі ўраджай, слухайце, тут кары у нас атрымаўся. Я задаволены, што мы сюды прыйшлі, але ж... Курва, параўнайце надвор'е проста. Як тут выжываць лёгка? Як тут выжываць лёгка? Вы толькі падумайце, якая срака рабілася наўкола на абсерваторыі і як тут добра зараз. Проста ашмурэць. Так, Стругацкая, пікнік на ўзбочыне. Так, ён самы. Дарэчы, я не вельмі ўразіўся, калі прачытаў. Мне падаецца, вось пасля тое, што запісалі ўжо пасля выйсця Цені Чарнобыля, яно было цікавейшае за гэты аповед. Я ажно такі, шкада, калі прачытаў. Так, выбачаюся, там на твічы выпадзе невыгодная чынскай кампартыі. Так, я пра гэта і казаў, сапраўды. А таго, як пытаешся, незнарок гэта памылка? Не так працуе. Промпты, яны, вядома, важныя. Промпты, яны, вядома, працуюць, але на бягучы момант пасля выйсця Reasoning Model гэта трошки стала складаней і не толькі важна, як папрасіць сам промпт скласці. Ёсць некаторыя змены, якія не працуюць. У DeepSeek яны ёсць, на жаль. У чата GPT таксама сталі з'яўляцца пасля выйсця 5-й вось гэтай вось версіі, але ўсё гэта выглядае хутчэй на памылку кодінга. Але не на наўмыснае схаванне гэтай інфармацыі. Як гэта з'яўляецца у DeepSeek. Так, гэта я зачыніў, каб да мяне ў госці ніхто не прыйшоў. Гэс Картер.
Для мяне цень Чарнобыля лепшая часціна з той трылогіі, бо чыстае неба то вельмі ніяк, поклік Припяці нарм. Не проста таму, што гэта першая часціна? Так, всё, дровы. Давай скидаем дровы, все, что знайшлі, выдатна, возьмем. Так, у нас есть молоток, у нас есть что? Что мы тут покидали? Ничто себе. Ничто себе мы тут застерагальников покинули. Так, паліца. Мы її використовуємо эту паліцу? Подається, ні. Бочка вогню, так. Так само папір. Я ось коли добре пам'ятаю, 4 і 2. Ну нам 4, до речі, хопить. Нам більше не треба тут. Металічне кресло. Бо паліцу, коли розбирати, вона буде більше, але... 8, але 3 години. Тому кресло нам хапило би. Що у нас тут, до речі? Хутко вже вечір. Добрый вечер, я диспетчер. Так, короче, мы зараз будем спать. Давай мы это все ж таки разломаем. Чакай, треба все ж таки еще раз поглядеть. Пишем. 1 металлобрухт, 1 вуда, 2 палки. Слухайте, на понт вуды. Я памятаю, что потребные вантробы и крючок. Але накольки я памятаю, крючок у нас 1. Правда ж? Тут нема. Щось тут огляджено. Пусто. Крючки. А крючки мы можем робить тут? Крючок. Можем просто з металлобрухту робить. І 1 на 1 іде. О, бля. Стопе. То бок, коли нам треба 3 жерлиці, нам не хопить. На жаль, нам не хопить. Нам треба паліцу пілувати. Треба паліцу пілувати. Так. Ось так. О, ще гэта... драбіна. Вибачаюся. Драбіна гэта дрэва. Усё, пілуем. Ось так. І што? Святло табе патрэбнае. Ах ты, сабака. Баба, ты разумееш, што ты нават не гэтая... не жанчына пасля гэтага. Ты просто сука. Блять. Колькі у нас тут трываласці ў гэтай пілкі нашай? 65. Яна не змянілася, дарэчы. Слухайце, ну то добра. Ну, мы просто згубілі час, я зразумеў. Так, ну што, у такім выпадку мы ўжо дапілуем потым. Давайте лягаць спаць. Все, мы сыты, задоволены. Кладземся на 8 гадзін. Лягаем спаць, але павінны ачуняць зараз, аднавіць сваё ХП. Зранку, як прачнемся, працягнем нашу барацьбу з гэтым светам. Ось там тым больш у нас зараз будзе завіруха. Нам няма што рабіць па сутнасці, правда ж? Яшчэ давай спаць 2 гадзінкі і будзе выдатна ўсё. Вось, а на наступны стрым у нас запланавана рыбная лоўля, зрабіць сабе 3 жерліцы, потым яшчэ што ў нас трэба зрабіць? Кружкі, вядома, дзеля гэтага буду нарабіць. Вантробаў там павінна хапаць, наколькі я памятаю. Ну, калі не будзе хапаць, то прыйдзецца. А мы з сабою цягнем, дарэчы, даволі шмат вантробаў. Вось, гэта добра. Так, і што? Цягаем рыбу, бо у нас трэба аднавіцца. І нам трэба будзе адсюль ісці у уцешную даліну. Так, мы наловім сабе шмат рыбы. Як я казаў, прыблізна кілаграм 40 трэба.
бо 10 кілаграм не спатрэбіцца, каб зараз аднавіцца, і потым на адваротным шляху, калі мы будзем ісці з уцешнай даліны назад на разбураную чыгунку, мы яшчэ скарыстаемся рыбаю, каб аднавіць сабе вітамін С. Вось такія планы, карацей. Ну а там ужо з разбуранай чыгункі мы зробім сабе куфар, мы зробім сабе вяленае мяса, мы зробім сабе шмат чаго. Вось, і карацей, будзе нам шчасце. Будзем спрабаваць другі раз штурмаваць нашу лакацыю, якая не падалася з першага разу. Так, усім велічэзны дзякуй. На твічы, як заўсёды, пойдзем у рэйд. Мяркую, што Ралев ёсць і Курыска ёсць. Да Курыскі ляцім. Курыска добрая дзяўчынка. Шкада, што анімешка. А так, дзякуй велічэзна ўсім. Спадзяюся, усе паставілі падабайкі. Хто хацеў, хто не хацеў, ужо падпісаўся нават. Вось, мы з вами побачымся заўтра. Будзем бачыцца кожны дзень. Нават у чацвер і ў пятніцу і ўвечары яшчэ будуць стрымы. Так што надоўга не развітваемся. Усім дзякуй. Яшчэ раз. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Да, усім пакуль. Добрага аўторка.